Хвала Христу. Хочу поделиться с вами такими разважаннями на тему, спробую я так назвать, упрощаючи життя аж до жывёльнага прымітывізма. Так я умоўна назваў гэтую тему, разважаць пра такую страшную тэндэнцыю. Асабіста я так раблю такія высновы. Напэўна, не толькі я, некае ж там трошку чытаю, слухаю. Вось пра страшныя тэндэнцыі нашай цывілізацыі, такой чалавечай цывілізацыі і розных культур, розных дзяржаў. І гэта тэндэнцыя ўсё ўпрашчаць і ісці ў кірунку напрамку мінімалізма. Я, калі быў са сваімі братамі ў Польшчы, са святарамі, то між іншым, тыя, хто працуе з моладдзю, расказвалі такія рэчы, што вельмі характэрны для маладых людзей, еўрапейскай культуры, скажем так, палякаў ці тых палякаў, што ў Еўропе жывуць, вельмі характэрны для маладых людзей, што яны хочуць адразу, яны мараць пра тое, каб адразу заняць высокія пасады з вялікімі заробкамі, дабіцца невядома чаго, агромных капіталаў, заняць месца сваіх шэфаў на сваіх прадпрыемствах, у сваіх фірмах. І многія гэта хочуць зрабіць адразу. То есть не тое, што ты прыходзіш, як у нас там часта казалі, дрэнны той салдат, который не марыць быць генералам. Але такі салдат, который пачынае марыць быць генералам, ён ведае ўзроўні, што яму трэба пайсці. Спачатку ён салдат, пасля сержант, пасля лейтенант, малодшы, старэйшы, капітан, і рост. Год за годам ідзе рост, і ты паціхоньку пакрысе сунешся да гэтага ўзроўня генерала. Больш-менш так это выглядае. Мы это называем кар'ерны рост ці нейкія этапы росту. Дык характэрная тэндэнцыя для маладых людзей, яны хочуць адразу. Яны гатовыя паўгода, і тое, што іхныя дырэктары, начальнікі дабіваліся гадамі, дзесяткамі гадоў, многія пра гэта, так казалі мае браты ў святарстве, што многія пра гэта не думаюць, што гадамі, дзесяткамі гадоў яны хочуць адразу, яны расчараваныя, што ім не даецца гэта адразу. Это адна з такіх рысаў, гэтых тэндэнцый. І я, канешне, шырэй хачу разважаць. Шырэй, глыбей на это ўсё глядзець, это я называю такія, сказаў бы, страшэнныя тэндэнцыі нашай цывілізацыі ў напрамку мінімалізма і ў напрамку жадання ўсё ўпрасціць. І з аднаго боку, канешне, ёсць такая прымаўка, часта мне сябра мой адзін казаў, што не стварай веласіпед. І ў пэўным моманце свайго духоўнага жыцця я зразумеў, што ў духоўным жыцці так не атрымаецца. Таму што кожны павінен прайсці свой шлях. Няма такога, што ты садзішся на гатовы веласіпед, таму што нехта ўжо прайшоў перад табой. Ён намаліўся, ён начытаўся, ён пазнаў. Не, ў духоўным жыцці такога няма. У духоўным жыцці, нават калі ты ведаеш, што гэты веласіпед ужо створаны, нічога новага, табе ўсё адно трэба яго ствараць. Я такую рэч некалі заўважыў. Проста гэта бачна хаця бы на тэме вывучэння Святога Пісання. Да нас тысячы гадоў людзі чыталі, перачытвалі, вывучалі, даследавалі. Мы сёння чытаем каментары святога Іераніма, который жыў больш, чым 1500 гадоў назад. То есть ён ужо тады многія рэчы адкрыў. І здаецца, што ты там яшчэ можаш даследаваць? А не, табе трэба ўсё адно изобретаць свой веласіпед, табе трэба ўсё адно даследаваць, табе трэба асабіста капацца, і ў гэтым ёсць сэнс. І трымаючыся этой прымаўкі,
што трэба самому стварыць свой велосипед. Чаму? Таму што ёсць вартасць у працэсе стварэння. Ты, калі ствараеш, ты развіваешся. Ты ставіш мэты, ты дабіваешся іх, гэтых мэтаў. Ты не прыходзіш на гатовае, да? То есть ты... У гэтым ёсць каштоўнасць, што ты сам ствараеш, ты развіваешся, пазнаеш, дабіваешся. І чалавеку гэта патрэбна. Мяне некалі ўразіла, я чытаў Эріха Фрома, і як ён разважае на тэму вартасці працы. І вельмі падобных поглядаў будзе Франкл, мой любімы. І Эріх Фром піша, падобна, як і Франкл, піша, што у чым праблема працы, скажем так, эпохі капіталізма. У тым, што праца заўсёды была творчая. Ты павінен быў ствараць нешта, развівацца, дабівацца, нейкія вынікі, нейкі рост. Ты павінен нечаму навучыцца. А для многіх людзей на сённяшні дзень праца, ты проста прыходзіш і выконваеш сваю нейкую павіннасць. Ну, допустим, точыш нейкі болт на заводзе і точыш яго ўжо дзесяткі гадоў, розныя балты, ты нават не ведаеш, для чаго яны служаць. Альбо мантуеш нейкую плату электронную, да, і тебе нічого не цікавіць, тебе сказалі, вот просто як дурню такому стой, вот рабі, за это трымаеш грошы. І Франкл піша, што такая праца даводзіць да невроза. Таму што чалавек раней ці пазней згубіць сэнс. Ён не бачыць у ёй вартасці, яна не развівае яго, яна становіцца для яго бессэнсоўнай. Фром пра тое самае будзе пісаць, толькі трошку іншыя высновы робіць. Вось. І, значыцца, для чалавека мае вартасць вот, пазнаваць, развівацца, а не ўпрашчаць, не прыходзіць на гатовае. Вот, это, ну, в нейкім сэнсе это наша прырода. І якія, ну, бачу, катастрафічныя, паўтаруся, тэндэнцыі вось з гэтым жаданнем усё ўпрашчаць. І это бачу шмат гэтых тэндэнцый. Ну, напрыклад, хаця бы з тым самым штучным інтэлектам. Даўно ўжо прыйшлі да высновы, да, што на самой справе это катастрофа. І, ну, не таму, што прагрэс так далёка скакнуў, што камп'ютар за цябе ўсё робіць. Не, гэта, канешне, там, ну, прагрэс, это класна, это людзі дадумаліся да такога. Але штучны інтэлект правакуе тое, што людзі перастаюць развівацца. Кампутер, дзеці ўжо зразумелі, да, што кампутер, інтэрнэт за цябе здольны рабіць хатнія заданні ў школе, пісаць вершы, пісаць творы, пісаць там сачыненні, изложэнні і так далее. Усё за цябе робіць кампутер. У выніку, што робіш ты? Нічога. Вот да чаго вядзе штучны інтэлект. То есть ты, як чалавек, не развіваешся, ты не развіваеш свае таленты, дары Божыя, творчасць. У табе вот тое, што я ўжо казаў пра вот это, вот у нас ёсць неабходнасць ствараць велосипед. Штучны інтэлект робіць так, што ты пазбаўлены гэтай неабходнасці. Табе сразу выдаецца гатовае. І ў выніку, хто з вас памятае, такі мультик быў, успамінаючы ён савецкі ці не, пра велікага нехачуху. Яго корміць гэты робот, вот такі вот вялікі жырдзяй, которому уже тяжко нават павярнуцца, ён усяго не хочуць, да, то есть ён сфрустраваны, калі хто з вас узгадвае этот мультик, да, то есть ён расчараваны, вялікі нехачуха, і яго корміць робот. Да, вот этот персонаж такі. Ну, то есть, да, вось это вот праблема штучнага інтэлекта, яна ў гэтым напрамку па ходу вядзе. Магчыма, у нечым яно прасціла жыццё, но але глобальна вот, ну, в гэтым напрамку это, конечно, катастрофа. Вот, это одна з тэндэнцый упрашчаць сабе жыццё, такая вот негатыўная. Наступная рэч, вот, па маіх сціплых назіраннях, нават новенькая для мяне штучка, этот YouTube-канал, который я стаў весці, да, там раптам існуе, нібыта у мяне ўжо даўно, але ніколі ён там не працаваў, бо я там зусім для іншых мэтаў яго закладваю. У прынцыпе, толькі там, можа, апошніх паўгода стаў трошку больш інвеставаць. І што я зразумеў? Вот, хаця бы па свайму YouTube-каналу, што проста, ну, наглядна, это бачна па ютубаўскай студыі,
Ёсць такое прылажэнне, наглядна просто бачна, што найбольш папулярныя сярод людзей. Гэта чым карацейшыя ролікі, тым найбольш папулярныя. І тут таксама тэндэнцыя ўпрашчаць. То есть вот на Ютубе гэтыя шоты каротенькія самыя будуць папулярныя, калі канферэнцыю зробіш 15-20 хвілін таксама, яна вот, по праглядах там, да, па тым, каб дасядзелі до конца, даслухалі, то есть яна будзе працаваць. Но вялікія канферэнцыі ўсё, папулярнасць адразу гасніць тут жа, да. І, канешне ж, я не рэкламую вялікія канферэнцыі, даўгія там, да, у сэнсе, што тут цвяроза трэба цаніць, калі табе это не цікава, ці там нехто лухту нейкую нясе, ці хоць бы і я там нейкую лухту нясу для вас, вот, так які там сэнс сядзець слухаць. Да, то есть я не про тое, што надо вот на сілу сядзець даўгія канферэнцыі слухаць, але мае назіранні по Ютубу паказваюць, да, што ў людзей тэндэнцыі да таго, што кароткае. Вот той самы напрамак, да, то есть яны не гатовыя ўжо вот аналізаваць, доўга разбірацца, да, у чалавека ўжо не хапае рэсурсаў, і это на самой справе катастрофа. І на гэтым фоне гіперпапулярнасць расце такіх кароткіх рэчаў, як Інстаграма, там, да, як Тіктока, ці нейкіх падобных праграм, которые па сутнасці інфармацыі, пасылу, думкі, ідэі, яны не асоба нясуць, это ўсё кароткія. Это картинка, это некая там музыка, это все, что зменяе хутка один другое, да, то есть это не правакуе до мышлення, это не правакуе до пытанняў, пошукаў и так далее. Ну и гэта тэндэнцыя інтэрнэта, да. И не то, что вот ныть, якая катастрофа и так далее, то есть, вот просто это... я не прыхільнік таго, каб ныць, але я бачу, што гэтыя тэндэнцыі, яны хворыя. Да, вот увесь час вот так вот ісці ў напрамку і ўсё это дело ўпрашчаць. Калі разважаў на тэму Тіктока і Інстаграма, там ці нейкіх такіх кароткіх ролікаў для таго самага Фейсбука, то бачу сэнс у чым. Калі выкарыстоўваць нешта такое, магчыма, нават там ёсць у мяне там нейкія думкі ці нешта там на Інстаграме не пачаць рабіць, альбо шоты ютубаўскія, кароткія ролікі, то ў тым сэнсе, што ты ўкладваеш нейкую працу, задумку, у сэнсе, нібыта як робіш рэкламу. Што такое рэклама? Яна пара хвілін, але гэта вялікая праца над ёй. То есть это ідэя, это апрацавана, это сжата, это галоўнае. Это, у гэтай кароткасці рэкламы, як правіла, крыецца вялікая праца. А часто, калі ты ідзе размову пра нейкую Амерыку, то за гэтым крыюцца нават вялікія грошы, потому что это вялікая праца, да. І ў гэтым сэнсе вот нешта такое кароткае я бачу ў гэтым сэнс, таму што это труд, да, ты укладваешься, гэта высілак, гэта нейкае развіццё для цябе ва ўсякім разе, калі ты ствараеш кароткі ролік, да. У гэтым нейкі сэнс ёсць, да. Такой вось сжатасці, скажем так, але не ў самім кароткім роліку, не ў гэтай тэндэнцыі ўсё ўпрашчаць, напэўна, не ў гэтым. І, канешне, трымаючыся этой логікі, этой тэндэнцыі ў інтэрнэце ўсё ўпрашчаць, канешне, хочацца прымаўка, да, вядомая, краткасць сестра таланта. Да, і многія, можа, там уже і згадалі, пакуль это тут нудошу з вами разважаю, што, канешне, краткасць сестра таланта, але я ў захапленні быў, калі я некалі пачуў думку вельмі разумнага чалавека, і слава Богу, што была магчымасць пазнаёміцца, такую думку, што любая вось гэтая так званая краткасць, яна вымагае таго, каб яе раздулі. Краткасць сама па сабе, якой бы геніяльнай не была, яна ўсё адно вымагае каментароў, яна ўсё адно вымагае паглыблення. Элементарна, як это правіла працуе. Кожная кніга мае назву. У назве кнігі як бы адлюстравана сутнасць. Моя кніга называецца «Памілаваная». Вот это вот сутнасць этой кнігі. Але там поўна старонак і поўна
разделаў. То есть я раздуваю гэтую тэму, я тлумачу, насколькі магу, насколькі Бог даў мне патлумачыць, што такое памілаваны, як гэтую тэму зразумеў. Вось. І так зусім. То есть фільмы, песні, кнігі, яны маюць назвы, а пасля ты раздуваеш это дело. Вот і сама краткасць, яна нічога не дасць. Вот што дасць назва маёй кнігі «Памілаваны»? Это пра што? Это не пра што, пакуль ты не пачнеш, далей глядзець. Вот якая рэч, да. І тады краткасць, сестра таланта, да, яна працуе, таму што гэтую краткасць трэба тлумачыць. Калі апостол Ян сказаў самае глыбокае адкрыццё пра Бога, Бог ёсць любоў. Это самае глыбокае, што мог сказаць той, хто паклаў сваё вуха на сэрца Бога, гаворачы так проста. Хто чуў, як б'ецца Божае сэрца падчас апошняй вячэры, і ён піша «Бог ёсць любоў». Але эта фраза не аб чым. Гэтую фразу трэба разжоўваць, трэба разбірацца, што такое любоў, як любіць, да, это што, это пра секс, это ці пра што это, да, ці это пра тое, каб рабіць добро, ці пра тое, як быць міласэрным, да, ці каго люблю, таго караю, вот што значыць, што Бог ёсць любоў. І так з многімі рэчамі, да. Паглядзіце на ўзроўні школы. Дзеці вучацца, да, нават не на ўзроўні школы, яшчэ раней, там, да, мы даём дзецям нейкія альбомы, хрэстаматію, яны пазнаюць свет прыроды. Там на адной старонке жабкі, на другой рыбкі, на трэцяй там нейкія козы, на чацвёртай кракадзілы, дзіцёнак пазнае тое, што жывое. Это ўзровень школы. То есть ты агульна пазнаеш усё. Тут краткасць. Але ўжо на ўзроўні універсітэта будзе цаніцца спецыяліст не ад жывёльнага свету глобальна, а спецыяліст, напрыклад, ад жабкі, а яшчэ лепей ад лапак жабы, альбо нават ад правай задняй лапкі. І ёсць адзіны ў свеце спецыяліст, у яго прафесура, то есть ён напісаў масу монографій і прац навуковых, да, зато ён ведае ўсё пра лапку, заднюю лапку жабкі. Значыцца, это я пра што, да, што гэта нармальная тэндэнцыя, калі чалавечая цывілізацыя, розум чалавечы, ён ідзе не да кароткасці. Я не хачу казаць пра прастату. Прастата – это трошку другая тэма. Але тэндэнцыя чалавечага развіцця – это якраз таки паглыбляць. Это разбірацца ў дробязях, да, это думаць. І ў гэтым уся беда, што сённяшняя цывілізацыя адыходзіць ад этой тэндэнцыі. А ідзе да краткасці, которая у прынцыпе нічога не дае. Вот у чым я між іншым бачу нейкую там катастрофу нашага часу, у інтэрнэце это шмат праяўляецца. Дзе яшчэ я бачу гэтыя тэндэнцыі ўпрашчаць, яны катастрафічныя. Гэта у духоўным жыцці я это называю так пошукі цудаў і простых адказаў. Я этот пункт такі так называю. І гэта тэндэнцыя кароткасці. Яна ў духоўным жыцці так праяўляецца. Напрыклад, у малітве аб аздараўленні, да. Я ўжо там некалі казаў, што я не крытыкую гэтую малітву, да, але проста стаў бачыць з цягам часу, небяспеку. У малітве аздараўлення не тое, што не патрэбнае, на канешне патрэбнае. Я асабіста прыходзяць людзі, я малюся, я прашу Бога аб міласці, да, я прашу, але я бачу гэтую моду, гэтую хворую моду, дзе людзі гоняцца не за духоўным жыццём, не за пазнаннем Господа, а ім хочацца кароткі этот эфект. Да, 5 хвілін, і каб твае праблемы рашыліся. Да, это хворая тэндэнцыя. Тут няма духоўнага жыцця, да, тут кароткі эфект павінна спрацаваць. Это для мяне хворая такая схема. Ці, напрыклад,
где я бачу вот эту проблематику ў духоўным жыцці, у пагоні за харызматамі і дарамі Святога Духа. Зноў жа, з гадамі я стаў бачыць катастрафічнасць таго, калі я не ведаю чаму, я не магу казаць за Господа, чаму Господь дае дары духоўныя, которые ў прынцыпе людзям могуць зашкодзіць. І зрэшты мы это бачым у пасланні Карынфянам, калі апостол Павел, гаворачы з аднаго боку пра дары духоўныя, пра харызмы, адначасна паказвае, што ў Карынфе пачаліся агромныя праблемы з этой супольнасцю. Таму што, маючы дары духоўныя, яны па ходу да зрэласці такой духоўнай яны не дашлі, і пачаліся сур'ёзныя праблемы. Это калі коротка, там шмат розных нюансаў. І я гэтую рэч стаў заўважаць, што з аднаго боку, да, ёсць дары Святога Духа, я прызнаюся, я ў нейкім моманце перастаў прапаведваць пра дары Святога Духа, таму што я стаў бачыць, што не маючы зрэласці духоўнай, як бы вынікі становяцца трошку другімі, не такімі, которые б хацелася б бачыць, да. Калі праявіўся Святы Дух, калі праявіў Дух Святы сваю сілу, з паслання Святога Духа, калі адбылося, пасля 3 гадоў, як апостолы прабывалі, 3 гады прабывалі дзень у дзень з Христом. Яны слухалі Яго, ён іх часам папракаў, вучыў, там абнімаў, плакаў, шкадаваў іх, яны з дня ў дзень прабылі разам 3 гады. Яны слухалі Ягонае Слова. Да таго, як яны сустрэлі Хрыста, 100 пудоў, што яны ведалі Ветхі Завет. У прынцыпе, апостолы ўсе, напэўна. То есть у іх быў добры фундамент. І вот на гэтым фундаменце яны прабывалі ў традыцыі гэтай веры ізраільскага народа. Яны прабывалі ў завеце з Богом, который стварыў гэты мір. Пасля адкрываюць Хрыста, это вернасць Ягонаму Слову. І после гэтага праяўляецца дзеянне Святога Духа. То есть это не былі людзі з вуліцы, скажем так, да, это былі людзі, которые крок за кроком, іх адбываецца нешта ў духоўным жыцці. Да. І, такую схему я асабіста бачу. І вот што небяспечна, да, што это пагоня за духоўнымі дарамі, за праяўленне харызматаў і так далей. Для многіх веруючых з таго, што я бачу, это сталася такая форма, у кавычках, простага духоўнага жыцця. І это аказалася ілюзія. Я, паверце, бачыў шмат людзей, дзе людзі проста паразбіваліся. І ў кавычках паразбіваліся менавіта аб духоўныя дары, таму што гэта аказалася ілюзія. Господь сказаў, для мяне это вельмі важны тэкст, сканчваючы Нагорную пропаведь, Христос дае прытчу пра будову на скале. І ён гаворыць так, што кожны, хто слухае Слова маё і выконвае яго падобна як чалавек, што будуе дом на скале. Пайшоў дождж, вятры, разліліся рэкі і ударылі на дом, і дом не зваліўся. Дык вось, дом на скале гэта слухаеш і выконваеш Слова. Дык вот я стаў бачыць, што калі людзі не прабывалі са Словам, вот тое, што зрабілі апостолы, яны 3 гады прабывалі са Словам, яны слухалі Хрыста, яны прабывалі з ім з дня ў дзень. Вот это быў перыяд будовы на скале, вот праводзячы аналогію з этой прытчай, прыпавесцю Хрыста. І калі людзі не пакарыліся Хрысту, не прынялі Слова аўтарытэт, да, не ўспрынялі яго ўсур'ёз, а перайшлі адразу, пераскочылі, перапрыгнулі на тэму духоўных дароў, ідучы за упрашчэннем, яны паразбіваліся. Я такіх многа бачыў, яны паразбіваліся. І аб псеўдапрароцтвы паразбіваліся, і аб нейкія высновы, і это розныя гісторыі нецікавыя, скажем так. Вот. Это тая самая тенденция, да, жаданне упростить сабе жыццё. Што яшчэ? Вот у духоўным жыцці што бачу? Гэта пошукі эффектных молитваў, да, часам людзі кажуць, вот скажыце, якая молитва, каб задзейнічала? Вот што найбольш будзе працаваць? Вот што, якія словы трэба сказаць як заклінанне на працягу 5 хвілін, каб запрацавала, каб ранні эфект быў. У мяне была такая спакуса назваць этот ролик, который записываю
так, ну, чорны юмор хацелася мне назваць 5 хвілін гэтай малітвы і ваше жыццё зменіцца. Ну, але ўжо за вялікая назва, там не хацелася мне аж так пісаць. Конечно, это сарказм. Вот, але люди на этот сарказм ведутся. В интернете такого полно, да, это молитва изменит вашу жизнь, да, таких реклам полно, и люди ведутся, да, потому что, ну, блин, тут колочишься годами, с месяца в месяц надо копаться, познавать, разбираться, працавать, а тут вот тебе 5 хвилин молитвы, и она изменит твою жизнь, да, вот, и люди на это ведутся, да, то есть это катастрофа. Вот, а это все той самый корень, жадання все упрощать и минимализировать. О. Подзялюся я некалі, так трошку смешно, правда, это не повелся на такую рекламу, такой молитвы, але повелся я некалі на іншую рекламу. Был у меня хворый жалудок, может и ёсць яшчэ, але периодично там нешта мне там докучало трошку, нешта там болело, некие ожоги периодично были, там надквасота. И тут мне нечто мелькнуло, травы, горбатые, да, и твои проблемы с желудком решатся. И я, дурень, взял, позвонил по телефону, который там был, значит, подняла трубочку милая девочка, ну, милая, потому что на свои гроши там отрабатывала, молодец, старалась, как могла. И, значит, питание там, а что вам болит, расскажите, я ей писал больш-менш, а она, ой, вы знаете, вам 100% повезло, вы правильно позвонили, там, да, у нас специально для вас, вот есть подборочка, чаев, как надо быть. Слава Богу, не что я апошнюю некую там хвилину сообразил, что это просто развод, да, и я все это дело оборвал и так далее. Ну, але это вот так вот это все працуе, да, потому что тебе хочется нечего простого, да, вот ты, вот что значит там нормально лячыцца, это надо тебе робить там некое КТ, МРТ, ходить до урачоў, там записываться, талончики, там платить за гэта гроши, с желудком, так это еще может зонт, не дай бог, прыйдзе, які глытать, да, ну вот нафига все это надо. А тут тебе вот просто девочка сядет, которую ты нават не бачишь, да, и она тебе по телефону за 5 минут тебе сдиагнозировала и сразу тебе дала чаек. И ты таки, о, так а на что мне это КТ, МРТ, зонты и все, коли вот так вот можно просто, да. Ну и нема таких штук. То есть это страшная, дикая иллюзия все упрощать. Но так это не працуе. Так это не працуе. Вот, и подобно. Знову ж, это все в категориях духовного життя. Я это называю пошуки цудов и простых отказов. Да, вот этот вот пункт таки, да, я тут разные приклады даю. Вот это вот тенденция упрощать, да. И подобно люди шукают таких духовных парадов. Да, вот это вот жадание поехать на некие реколлекции, без, знову ж кажу, без сарказма. Слава Богу, что ездите на реколлекции. Правда, часом люди крыўдзяцца, что я там такое могу сказать, але слава Богу, что ездите на реколлекции, слава Богу, что задаете пытанні, их трэба задавать, их трэба много гэтых пытанняў задавать сабе, Богу, людям. Вот. Але напэўна няма такой схемы, что ў твоим жыцці проблема накапливается с месяца в месяц, год за годом, десятками годов, и ты едешь на реколлекции, чекаючи отказ за 5 хвилин. Напэўна, так гэта не працуе. Такие серьезные проблемы, которые тянутся с детства, которые связаны с вашими семейными темами, как правило, еще с теми, с кем вы живете, муж, батьки и так далее. Это великие глыбы. И они не решаются, не двигаются за 5 хвилин. Однозначно, это страшная иллюзия. И, на жаль, я такого бачу повно. Вот просто отказ на складанные життєвые ситуации. Вот это вот жадание все упрощать. Ну, и это на самой справе катастрофично. Ну, это иллюзия. Это иллюзия. Что яшчэ? В принципе, з пачатку майго святарства, нават яшчэ і з часоў семінарыйных, я быў заўсёды знаёмы з праграмай 12 крокаў.
у семінарыі я ўжо ці нават у навіцыяце пра гэта чуў, у семінарыі, клерыкі, аднакурснікі мае гэтым займаліся, святары ў нас займаліся тэмай залежнасці, сузалежнасці і так далей. І якія я заўважыў тэндэнцыі. Што такое праграма 12 крокаў для алкаголікаў, для сузалежных, ВДА, дарослыя дзеці алкаголікаў і так далей. Гэта рэгулярныя сустрэчы, раз на тыдзень, месяц у месяц, з года ў год, частенька. То есть это такая рэгулярная праца. І як бы я не бачыў праблему людскую, проста ашаламляльную праблему. Многім людзям сапраўды вельмі неабходна нешта такое праходзіць і нечым такім займацца і разбірацца. Як бы я не бачыў гэтую праблему і неабходнасць і адсылаў людзей на праграму, малы працэнт пачынае ісці па праграме. Чаму? Таму што людзі нечага чакаюць як кадзіроўка ўсё адно. Кадзіроўка заплаціў грошы і праблема рашылася. І нехта для сузалежных таксама падобна чакае, да, што вот нешта такое кароткае павінна быць, што ты заплаціў грошы і ўсё рашыцца. І напэўна не так, што ты месяцамі ходзіш. Вот на гэта людзі не гатовыя. Людзі гатовыя скарэй пайсці к нейкай бабкі, которая пакурыць, выліць нешта зёлкамі, обнюхаець там, да, обходзіць кругамі, да, і вот яно павінна сработаць. Ну, калі надо, яшчэ паспавядаюцца католікі такія. Ну, але точно не гадамі хадзіць па праграме. Людзі скарэй клюнуць на, некалі вычытаў такую параду у газеце «Домашні доктар». Калі хочаце, каб ваш там любімы, ці ўжо не любімы муж перастаў піць, кіньце яму стакан гарэлкі клапа ляснога, нейкага там заваранага. Людзі скарэй на такую фігню згадзяцца, даруйце, ну, але не паглыбляць, не цянуць этую тэму, да, вот все одно это вот жаданне, ўсё ўпрашчаць, ўсё коротко, ну, і главное, каб эффектна, да, вот такі вот мінімалізм ва ўсім, да. Ну, і гэтая тэндэнцыя, падкрэсліваю чарговы раз, это просто катастрофа на самой справе. Яна ва ўсім. Яна ва ўсім. Я яе вельмі часта бачу. Просто я ўжо так, можа, не раз нават пра это ўзгадваў, але вот як казаў кратка сестра таланта, я не раз, можа, там узгадваў на рэкалекцыях пра это, але вот зразумеў, што это мне вот хочацца это раздуць, таму што это часта бачу. Я вот я частенька як чую, ну так же ж прасцей, так же ж это не... Ну, канешне ж, нейкі рост ёсць тэхналагічны, нейкае развіццё, і сапраўды таму неча можна жыццё ўпрасціць сабе, але ну, я асабіста бачу, што гэта нас як людзей убівае. Вот эта вот тэндэнцыя, вот нашу чалавечую цывілізацыю, яна проста гробіць. Вот это вот жаданне ўсё ўпрашчаць. Ой, ну зараз падумаў нават праз жаданне заказваць усё. Вот, ну, праз інтэрнэт табе да хаты прывязуць, ну, праўда, но это ж упрашчае. Рэальна, гэта упрашчае. Табе ежу могуць прывезці, табе могуць шмоткі прывезці, табе ўсё можаш да хаты заказаць, там 21 век табе даставілі. Дык ты можаш так сабе жыццё ўладкаваць, што ты нават сваю попу не вынесеш з хаты. Да, ну я уже молчу про это, что это, ну, боже мой, ну это ж надо неяк кратацца, это для здароўя табе трэба паветрам падыхаць, да, трэба дарвацца ад твайго камп'ютара, ты рэальна можаш сабе так упрасціць жыццё, што просто станешся інвалідам у сваіх нешчасных 30-40 гадоў. Вот так вот можна упрасціць сабе жыццё. Ну, это страшныя тэндэнцыі, страшнейшыя. Што яшчэ вот бачу, да, таксама у чым праяўляецца эта тэндэнцыя. Была это такая моя мара, і слава Богу, яна неяк там пачалася рэалізоўвацца, моя мара, у тым, што я пачаў каментаваць Евангелие ад Матвея для того самага Ютуба. Ілюзій я не пытаў ні грама, што вот это, вот я ўжо не першы год жыву на гэтым свеце,
что там трэба будзе это людям, что люди зацікавяцца Бібліяй, да, то есть у мяне няма ні чаканняў, ні разачараванняў, то есть я ўжо бачыў многія карціны, калі ты пачынаеш біблійную сустрэчу, табе собираецца 30 чалавек, на наступны дзень 4. Потому что познавать Библию, это надо вникать, это надо разбираться, это треба, вот открыл вот вам послание, первый лист, да, первое послание до Тимофея, 4 раздел, верш 16. Угу. 4 раздел, верш 16. «Зважай на сябе і на вучэнне, заставайся ў гэтым, робячы так і самога сябе збавіш і тых, хто слухае цябе». Русский переклад кажа «вникай». Зважай маецца на ўвазе «вникай». То есть вникай в себя и в учение. У Святое Писание трэба уникнуть. Это не отбывается за 5 хвилин. Это не отбывается в коротких роликах тиктоковских. Это зусім еще по-іншаму. И люди к этому не готовые. Не готовые. Готовые на молитву оздоровления. Готовые наши католики, не готовые к этому. Готовые на молитву оздоровления. Готовые на короткие некие іншыя молитвы, да, готовые прыйсці грошы заплатить, свечку уторкнуть, да, но не готовые вникать, не готовые разбираться, да, тому что гэта труд. А у нас тенденции ўсё скарачаць і ўсё мінімалізаваць. І я не лічу, што трэба сядзець на гэтых роликах, которые я там пачаў рабіць, каментуючы Евангелие ад Матвея. Думаю, что 100 пудоў ёсць больш таленавітыя люди, которые намного лепш зробяць это, чым я. 100% так ёсць. Але вот все одно я бачу гэтую тэндэнцыю, да, что там, где трэба погружаться, окунаться, копаться, як правило, мы к этому не готовы, потому что нам трэба ўсё мінімалізаваць. Вот. Так само ў гэтым я, на жаль, нешта такое бачу. Такую одну книжку я нечаянно нарвался, я не дочитал, поэтому вам особо и не рекламую, но просто для цікавости покажу. Вот, то есть, можу прийти и неколи критиковать эту книжку, я не ведаю. Вот, я просто, як приклад, вот, что у меня в голове моей деется, да, я просто, будучи у Польши, убачив книжку, называется «Навыки замест судов». О, так яна виглядає. И все, я одразу зрозумів, что мне треба купить ее. То есть это психолог, и она такая, довольно популярная, такие простые речи на вельми серьезные темы пише, да, то есть такий в неким сенсі як подручник, таких великих, вельми серьезных темов, да, то есть вельми моцно розпрацьовані. Вот, але сама назва для мене просто геніальна. Я одразу, тільки от убачив назву, одразу зрозумів, це якби у протилеглость тенденціям гэтага мира. Яна, походу, нават, магчыма, не веруючая, там не ведаю яе статус, да, у плане веры, адносінаў з Господом, там ні грама няма нічога пра рэлігію, пра веру, то есть яна чыста по свайму профілю, як психолог, але для мяне это як некое пацвярджэнне, што такая муть дзеецца, вось это вот жаданне ўсё ўпрашчаць і мінімалізаваць, такая муть дзеецца не сярод веруючых, такая муть — это голас гэтага мира. Вот, и человек как бы пробуе супрацьставіцца вось гэтаму жаданню все упростить. Это так, між іншым. Такі пунктик. Наступствы вось гэтага ўпрашчэння. Некалі мне вельмі спадабалася картинка в интернете, недзе мелькнула. Ведаеце, вось этот теория дарвинизма, что человек там эволюция, там з малпы паўстаў чалавек, да, и часто малююць так. Малпа такая, там сагнутая, с палкой, ці нешта капае, пасля так выпрастоўваецца, там раўней, и у выніку там нейкая стадыя, там 7 ці 8 ўжо стаіць такі сталы чалавек такі. І некалі ўбачыў картинку, что як бы намек на тое, что идем зараз у адваротным напрамку. То есть человек стоит, и пасля он пачынае вот так вот сгибаться, и у выніку становится малпой. Мне картинка просто вельмі спадабалася.
трагічнае, но спадабалася, таму што ну, я гэты ролик так хочу назваць эту тэму нашую, што вот это вот жаданне ўпрашчаць, яна просто вядзе да такога вось прымітывізма. Можна з сарказмам многа чаго навыдумляць на гэтую тэму. Навошта нам рабіць нейкія крэслы, калі можна перавярнуць скрыню і просто на яе сесці? Давайте упростим сабе жыццё. Навошта нам мыць посуд, калі можна туалетнай паперай, газетай, а можа травой нават выцерці талерачку, яна высахне, пасля зноў за яе можна есці. Давайте упростим сабе жыццё. Ну, навошта нам стрыгчыся, калі можна, ну і так вот. Нармальна так будзе. Навошта, што там навошта? Навошта прыбірацца ў хаце, калі можна там, не ведаю, можна і так выжыць. Навошта рабіць салаты? Навошта гатаваць увогуле ежу, калі як тая малпа можна просто пайсці, нешта збіць, нешта злавіць, нешта выкапаць палачкай акуратненька ў зямлі. Ну і гэта тэндэнцыя ўпрашчэння. І гэта тэндэнцыя ўпрашчэння. Вот. Ну, это пра наступствы. Да, это пра наступствы. Многія ўжо даўно звярнулі ўвагу, што сучаснае пакаленне дзяцей, яно неўсідчывае. Настаўнікі не могуць іх утрымаць на уроках. Бацькі не могуць 20 хвілін утрымаць, каб рабілі там нейкія заданні, да, таму што яны лётаюць. З аднаго боку прычына інтэрнэт, што ў іх много інфармацыі у гэтых дзяцей, да, вот много перажыванняў, это эмоцыі такія вот яны. Але між іншым, думаю, што таксама вот эта вот тэндэнцыя ўсё ўпрашчаць, да, і рабіць таким вось доступным, простым, лёгкім, да, што у дзіцёнка як бы няма труда, то есть ён не вымагае ад сябе. Да, ўсё ўпрасцілася, за яго зробіць усё бацькі, за яго зробіць усё кампутар, да, і он, в прынцыпе, як чалавек не развіваецца. То есть таму это адна з прычынаў, это не толькі моя думка, што гэтыя дзеці не маюць усідчывасці, да, таму што за іх ужо ўсё рашылі, ўсё ўпрасцілі, за іх ужо ўсё зрабілі, да. Вот, думаю, што яшчэ это, ну, чыста маё такое, моя думка, нічым не пацверджаная, трэба было пачытаць, што там іншыя пішуць, разумнейшыя на гэтую тэму, што ёсць наступствам вось гэтага ўпрашчэння, тое, што людзі не здольныя ўваходзіць у брак, у саюз. Чаму? Таму што такое сям'я? Гэта яўна не ўпрашчэнне. Гэта нейкія абавязкі, гэта нейкае абяцанне, гэта, ну, это нейкі складаны арганізм, узяць адказнасць за іншага чалавека, за дзіцёнка і так далее. Это адказнасць на ўсё жыццё. Но это яўна не ў напрамку ўпрашчэння. І чалавек, который ўвесь час жыве нечым кароткімі перажываннямі, і, ну, жадаючы ўсё ўпрасціць, вот з гэтым жаданнем упрошчэння гэта свабодныя сувязі. Ты сёння за адным, заўтра з другім, той понравіўся, той разнравіўся, там пераспалі, там не пераспалі. Вот это вот тэндэнцыя упрошчаць. Сям'я яўна не ў напрамку упрошчэння. Да. І, ну, это мае такія думкі, пакуль рыхтаваў гэтую тэму, мае такія думкі, што, ну, між іншым, жаданне вось усё ўпрашчаць і мінімалізаваць, яно прычыняецца да таго, што людзі проста не здольныя браць адказнасць за нешта сур'ёзнае на ўсё жыццё. І не здольныя не толькі ў напрамку сям'і, не здольныя да святарства. То перагараць, то перахочацца, то перадумаюць, да, то на доўгую дыстанцыю не здольныя пацянуць. Ну, это таксама вот жаданне ўсё ўпрашчаць, яно дае, вот, як па мне, дае вот такія вот вынікі. Яшчэ наступства ўпрашчэння. Я это называю псевдонавукі. Пра што хочу сказаць? Што за псевдонавукі? Што такое псіхатэрапія? Гэта 5 гадоў альбо псіхалогіі, альбо медыцыны. Пасля гэтага 3 гады плюс-мінус нейкіх там курсаў, плюс да гэтых ужо 8 гадоў
нейкая практыка даходзіць, да, і твае асабістыя здольнасці і таленты. У выніку добра спецыялізіраваны псіхатэрапеўт гэта плюс-мінус 10 гадоў, ну і можаш потихоньку пачынаць працаваць. І бачу поўна такіх тэндэнцый, где з'явілася поўна спецыялістаў, которые сталіся псіхолагамі, псіхатэрапеўтамі, таму што яны прайшлі нейкі курс, ну, сачыняю зараз, там, 3 месяцы, год, нешта завочна, нешта здаўшы нейкі там экзамен час ад часу здаючы, што праўда, канешне, гаворыць інтэнсіўна, но але это яўна не 10 гадоў. Адназначна не 10 гадоў. Ну, мне это смешна, шчыра кажучы. Мне гэта смешна. Калі я сустракаюся з такімі вось, ну, сучаснымі тэндэнцыямі, у кавычках назову это псіхалогіі і псіхатэрапіі, вот с такими вот специалистами, которые прошли курс там за онлайн, ці там за полгода, ці за год, то, як правило, гэта будзе звязана з нейкімі формамі энергетики, эзотэрыі, акультизма, ці яшчэ якой-нибудь муці падобнай. Ну, напэўна, не з навукай і не з класічнай псіхатэрапіі адназначна. І ну, у Польшы, калі я вучыўся, все вот гэтыя вот рэчы, яны называліся парапсіхалогія. Ёсць таксама падобна парамедыцына. Да. Пара гэта, ну, як бы, ну, мне хочется сказаць пар. Больш мне адпавядае гэта, да, то есть это як дым у вочы. Да, то есть это з навукай, як правіла, не шмат супольнага мае. І на сённяшні дзень гэта гіпер-папулярныя. Да, то есть люди сабе робяць кар'еру, набирают клиентную базу, люди ходят туда, там дае это, нечто не дае, там все это на мяжы реально оккультизма, эзотерии нейкой, да, таких буддийских штук, да, это с навуками, это ничего супольного частенько не мае. Ну я асабіста такое бачу, я таких сустракаў шмат гісторый, но яны для мяне катастрафічныя. І я памятаю, мне некалі было цікава, я цікавіўся логатэрапіі Франкла, хацеў даведацца, ці ёсць нейкія інстытуты, там вось, ну яшчэ там, калі там пару гадоў назад цікавіўся, ці ёсць там нешта ў Расіі і так далей. Вот. І што мяне здзівіла, да, логатэрапію некаторыя прапаноўвалі пазнаць за 3 месяцы, некаторыя прапаноўвалі рэгулярна вучыцца, інстытут, па-мойму, у Піцеры нейкі быў 3 гады. Каб быў бы мой выбор, вот каб я хацеў нешта такое пазнаваць, я б нават не сумняваўся вот як бы ў напрамку 3 гадоў, адназначна. Это, знаете, это як там рэкламы такія ў свой час былі, англійскі там за 3 тыдні. Вот я ангельскі ў школе вучыў, гадзін поўна меў. У мяне школа была з англійскім уклонам, я гадамі вучыў гэта нешчасны ангельскі, да, то есть я трошку ведаю, як это вучыць, хоць, конечно, ўсё ўжо даўным-даўно пазабываўся. Вот. А тут за 3 тыдні ты будзеш спецыялістам ангельскага, да, ну не жартуйце. Не жартуйце з такіх рэчаў, там смех у роце. Вот. А это ўсё тэндэнцыя упрашчаць і мінімалізаваць. Но это называю псевдонавуками, да. То есть такие формы, как парапсихология, парамедицина и, скорее, нават слово пар, то есть дым у вочы. Крыху жартам, такую вельмі сур'ёзную тему, але крыху жартам хочу скончыць, і так вас уже трошку занудзіў, але ў кантэксце таго, каб не ўпрашчаць, то есть тэма нам выйшла трошку завялікая. Вось, некалі брат мой, который сканчваў нейкі там будаўнічы факультэт і нават працаваў трошку будаўніком, некалі так жартам, вот у межах тэмы ўпрашчэння такога, да, і мінімалізма, некалі жартам мне прыслаў такую фразу, сэнс яе гучаў так: навошта так шмат набудавалі, разбірайце поўнасцю ўсё. І гэтая фраза была сказаная адным матерным словом, которое ну, склонялася там и так, и сяк. Одним матерным словом эта фраза была сказана. Но это вам ребус таки. Разгадайте, что за матерное слово. Да. То есть можно и так упростить. Да, то есть можно и так упростить.
Слухайте, правда, трошку я занудил, конечно, эту тему, но мне вельмі хотелось ею поделиться, тому что, ну, нешта там и непокоить. Это все тенденции, особливо калі бачак наивно мы кидаемся на гэта все такое вось ляноту такую, жаданне все упрощать, жаданне, каб усё лёгка давалася, да, на самой справе это все это ерунда. Слухайте, зрабіў я такі для смеху трошку. Это я на рэкалекцыях недавно просто узгадаў падчас рэкалекцыі, спецыяльна нашоў і, ну, у захапленні быў, вот просто неяк там, можа па міласці Божай, можа просто па-чалавеча узгадаў. Вот гэтых 12 стульяў, значыцца, Элачка Щукіна альбо Элачка Людаедка, по-моему, так ее там автор называе. Я чисто цитату взял с фильма, переписал, постарался переписал эту цитату, вот эту у категориях упрощать. Словарь Вильяма Шекспира по подсчетам исследователей составляет 12 тысяч слов. Словарь негра из людоедского племя Мумба-Юмба составляет 300 слов. Элочка Щукина легко и свободно обходилась 30 словами. Вот слова, фразы и междометия, придирчиво выбранные ею из всего великого могучего русского языка. Но выражает в зависимости от обстоятельств иронию, удивление, восторг, ненависть, радость и презрение. Жуть означает жуткий, например, при встрече с доброй знакомой означает жуткая встреча. Парниша по отношению ко всем знакомым мужчинам, независимо от возраста и общественного положения. Блеск. Опять-таки удивление, восторг, радость в зависимости от обстоятельств. И автор кажа, что эти там режиссер, лектор, кажа, что еще было пара слов, которыми она редко карысталася. Ну, конечно, это дикий сарказм, да, але, ну, я думаю, мы в таким напрамку идем. Вот так вот житё упрощать. Как цивилизация, вот идем вот такого вот таким напрамку от тупизма. Калі хочется все короткое, все простое такое, вот, да, и до речі, вот этот мотив з Элочкой Людоедкой альбо Элочкой Щукиной мне помог некалі позбыться слова паразита жесть. Я як недзе ад моладзі пачуў, я частенько не выскакивала эта жесть, но калі недзе там у голове у моей прайшла параллель, что я наблюжаюсь до Элочки Людоедки, неяк это слово, слава Богу, даволі хутенько ад мяне дайшло. Ну і неяк так. Дзякую всім за увагу. І што хацелі там паслухаць, можа нават і до конца некаторыя. Да, і ну дай Бог нам усё-таки не ісці ў гэтым напрамку вось гэтага мінімалізма і гэтага маразма. Хвала Пану, хвала Христу.